хрещення, ну, гэта ж той абрад таксама абрадавыя. Варылася каша, так, і абавязкова рабіліся крыжыкі. І я рабіла гэтыя крыжыкі, некалькі крыжыкаў. І гэты крыжык павінен ты рано падняцца у крыніцу, там крыніца была, у гэтую крыніцу кинуть крыжык. А з чого? Набраць вады. Ну, чого? А з чого той крыжык робіцца? З паленца. А, з паленца? З паленца. І крыжык гэты укінуў, вады набраў. І дома абавязкова, як, значыць, уже хрещение, то на кожнай луцы, на кожным двары і дзе уход у гэты самы хлеў, там абавязкова патрэбна паставіць крыжыкі. Абавязкова. Вот. І потым на Юр'еў дзень, калі выганялі карову, так, то заставаўся адзін крыжык, я не ведаю адкуль, ну, з кашы видно, таму што ў кашу таксама ставілі крыжык. І вось гэты крыжык кашу раздавалі. Самі ели увечары, а на ранне раздавалі ўсёй скаціне гэтую кашу, каб яна паела. І крыжык адзін заставаўся з гэтага хрышчэння, стаяў у набажніцы. І калі выганялі скаціну, то гэтым крыжыкам з гэтага сама сарая, гэтым крыжыкам лажылі ёй на спіну, назад. І 3 разы, значыць, верба, якая была з гэтага самага з вербнай нядзелі, і гэтымі вербінкамі таксама выганялі гэта скаціну. Это каб яе звери не чапалі, так? Ну, чтобы яе не хворела, что ли? Да. Вот так сохраняли.